Я не з'еду, ми разом зробимо цю країну нормальною і вольною. Миколай яшчэ ў сваім апошнім слове ў судзе ў 11 годзе, звяртаючыся да шматлікіх дыпламатаў, якія тады сядзелі ў зале суда, гаварыў: «Калі ласка, не прапаноўвайце грошы за наша вызваленне. У тэрарыстаў закладнікаў не выкупаюць. Інакш будуць новыя закладнікі». Да? Родима! Свобода! Живи Беларусь! Давай! Прага свабоды – гэта уласцівасць пэўнага працэнту людзей, яна нікуды не знікне.